Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда сустрэўся з Дональдам Трампам. Прэм'ер-міністру Польшчы Дональду Туску ў Сейме пажадалі кулю ў лоб. Ці адправіць польскіх ваенных ва ўкраіну. Гэта і іншыя тэмы ў выпуску навінаў Польшчы ад падкаста «Зроблена ў Польшчы». Я, Максім Паршута, буду знаёміць вас з навінамі польскай палітыкі і не толькі, па-беларуску. Перад тым, як распачаць, нагадаю, што мы з Кірылам ствараем падкаст дзякуючы вашым донатам на Баймеекофе і Патрэоне. Што гэта азначае? Гэта значыць, што ўсе грошы, якія мы збіраем з вашай дапамогай, ідуць на монтаж, здымкі, арэнду студыю і дызайн. Таму, калі вам падабаецца наш падкаст і ёсць магчымасць, калі ласка, падтрымайце нас праз Баймеекофе ці Патрэон. Зараз сталыя падпіскі фармуюць крыху больш за палову патрэбнага месячнага бюджэта падкаста. Наступная мэта – пакрыць сталымі донатамі поўны месячны бюджэт падкаста. І пераходзім да навінаў. Першая тэма. Якая пенсія ў прэзіса партыі «Права і справядлівасць» Яраслава Качынскага? У афіцыйных фінансавых справаздачах пазначана, што палітык атрымлівае пенсію ў памеры 9379 злотых. Журналісты «Інтэрія» звярнулі ўвагу, што пенсія Качынскага ў 5 разоў большая за мінімальную. Больш за тое, у сакавіку чакаецца падвышка пенсій у Польшчы на 5,5%. На практыцы гэта азначае, што Яраслаў Качынскі пачне атрымліваць 9894 злотых пенсіі. Таксама з фінансавай справаздачы палітыка «Права і справядлівасці» вынікае, што ў яго ёсць крэдыт на 54 тысячы злотых. Яшчэ Яраслаў Качынскі з'яўляецца суўладальнікам дома памерам у 150 квадратных метраў. Яго зберажэнні складаюць 338 тысяч злотых. Польскі еўрадэпутат ад партыі «Права і справядлівасць» Дамінік Тарчынскі параіў Мадонне спадаць на Ўкраіны. То бок у Мексіку ці Канаду, але гэта ўсё роўна дзіўна. Справа ў тым, што Мадонна напісала твіт з крытыкай прэзідэнта США Дональда Трампа. Яна адрэагавала на твіт у афіцыйным акаунце Белага дома, у якім была выява Трампа ў вобразе караля. Мадонна напісала, цытата, «Я думала, што гэтая краіна была створана еўрапейцамі, якія ўцякалі ад жыцця пад уладай караля, каб заснаваць новы свет, у якім будзе кіраваць народ. Цяпер у нас ёсць прэзідэнт, які называе сябе нашым каралём. Калі гэта жарт, мне не смешна». На момант запісу гэтага відэа пад публікацыяй Мадонны больш за 10 мільёнаў праглядаў і 260 тысяч лайкаў. І ў гэтай публікацыі Мадонны няма нічога дзіўнага ў тым сэнсе, што яна не першы год крытыкуе Дональда Трампа. Дзіўнай была рэакцыя, падкрэслю гэта яшчэ раз, польскага еўрадэпутата Дамініка Тарчынскага. Так, ён з'яўляецца вялікім фанатам прэзідэнта США, але ж. Вось цытата з твіта еўрадэпутата, адзінае я буду ўжываць больш цэнзурныя словы. Нам абсалютна на тваю вар'яцкую лухту. Амерыканскі народ зноў выказаў сваю думку. Ідзі сябе, як ты гэта робіш на сцэне за грошы. Дарэчы, калі табе не падабаецца, з'язджай у Канаду або Мексіку. Невядома, ад імя каго пісаў гэты адказ Дамінік Тарчынскі. Верагодна, ад імя фанатаў Дональда Трампа, якім з'яўляецца польскі палітык. Ладна, я вам скажу гэта яшчэ раз. Польскі еўрадэпутат параіў грамадзянцы ЗША Мадонне з'язджаць да Мексікі ці Канады, калі ёй нешта не падабаецца ў ЗША. Вось гэта ў цікавыя часы мы жывем. Важная тэма, якая стала часцей абмяркоўвацца апошнім часам, ці будзе Польшча высылаць сваіх ваенных ва ўкраіну. Чаму такія абмеркаванні сталі зноў актуальнымі? Як вы ведаеце, пачаліся перамовы, якія падрыхтоўваюць мірныя перамовы паміж Расіяй і Украінай. Зараз вакол гэтага шмат спекуляцый і розных выказванняў. Нават выказванні амерыканскіх палітыкаў нярэдка супярэчаць адно аднаму. То амерыканскіх салдатаў не будзе ва ўкраіне, каб забяспечыць мір, то будуць. То амерыканскі кантынгент увогуле выйдзе з Еўропы, то застанецца. Магчыма, гэта такі стыль, але разуменне сітуацыі гэта не дадае. А што Польша? Кандыдат у прэзідэнты Польшчы ад канфедэрацыі Славамір Менцэн страшыць грамадства, што калі выбары выйграюць кандыдаты ад кааліцыі ці ад ПІС, то польскі салдат 100% адправіць ва ўкраіну. Маўляў, толькі ён, Менцэн, ёсць гарантам таго, што польскія жаўнеры нікуды не паедуць. Кажа, што гэта зараз прэм'ер Дональд Туск кажа, што не будзе выслаць польскае войска, а пасля выбараў усё будзе наадварот. Пры гэтым прэм'ер Польшчы Дональд Туск сапраўды неаднаразова заявіў, што польскія салдаты не паедуць ва ўкраіну забяспечваць мірнае пагадненне. На прэс-канферэнцыі перад спатканнем з іншымі еўрапейскімі лідарамі ў Парыжы ён назваў цэлых 3 прычыны, чаму гэтага не адбудзецца. Па-першае, Польшча і так мяжуе з Расіяй і Беларусю, праз якую свабодна перамяшчаюцца расійскія войскі. І Польшча як дзяржаве перш за ўсё трэба клапаціцца пра абарону сваёй мяжы. Па-другое, расійская прапаганда. Маўляў, польскія жаўнеры ва ўкраіне падарак для прапаганды, якая даўно кажа, што Польшча хоча падзяліць і кантраляваць Украіну. Па-трэцяе, унутрапалітычныя прычыны. Гэта абавязкова выкарыстае апазіцыя супраць кіруючай кааліцыі. Што цікава,
Кандыдат у прэзідэнты Караль Наўроцкі, якога падтрымлівае партыя «Права і справядлівасць», заявіў, што не будзе высылаць польскіх ваенных ва ўкраіну. Вось цытата слова кандыдата са спаткання з выбаршчыкамі 22 лютага. Як будучы прэзідэнт, я б не накіроўваў польскае войска ва ўкраіну, аднак з ахвотай адправіў бы для дапамогі ўкраінскай дзяржаве польскіх прадпрымальнікаў, якія маглі б аднаўляць патэнцыял Украіны, калі б мелі такое жаданне і хацелі там інвеставаць. Пытанне аб тым, якія краіны будуць забяспечваць выкананне мірнага пагаднення з сваімі войскамі, застаецца адкрытым. Дональд Туск пойдзе за краты. Пабачыце. Так заявіў былы міністр юстыцыі Польшчы Збігнеў Зёбра падчас выступу ў Сейме. Таксама ён сказаў, што дзеянні прэм'ер-міністра Польшчы гэта, цытата, плявок палякам у твар. Гэта не ўсё. На словы пра турму для Туска адрэагаваў дэпутат ад «Права і справядлівасці» Эдвард Сярка, які знаходзіўся ў зале Сейма і выкрыкнуў, цытата, «кулю ў лоб». Зразумела, што такія словы недапушчальныя і не толькі ў Сейме, а і ўвогуле. Віцэ-маршалкіня Сейма Дарота Нядзеля, якая вяла паседжанне, адключыла мікрафон былому міністру юстыцыі, пасля чаго звярнулася да дэпутата Сяркі. Ці вы ўсведамляеце словы, якія толькі што выкрыкнулі? Спадар дэпутат, ці хочаце вы выбачыцца або адклікаеце гэтую заяву? Дэпутат ПіС Эдвард Сярка адказаў, што ён адклікае свае словы і просіць прабачэння. Пасля паседжання дэпутат напісаў разгорнуты твіт, у якім больш шырока патлумачыў свае словы. Казаў пра эмацыйнасць і любоў да паэзіі, маўляў, гэта былі словы з польскага верша. Але гэта не ўратавала палітыка ПіС ад кары, штрафу ў 20 000 злотых. Аб такой меры заявіў маршал Сейму Польшчы Шыман Галоўня. Дарэчы, гэта не адзінае скандальнае здарэнне ў польскім Сейме напрыканцы лютага. Верагодна, дэпутат ад канфедэрацыі Рышальд Вільк прыйшоў на працу, то бок на паседжанне Сейма, п'яным, у нецвярозым выглядзе. Дэпутат дзіўна сябе паводзіў і выглядаў так, быццам бы знаходзіцца пад алкаголем. У выніку дэпутата вывелі з паседжання Сейма. Спачатку маршал Сейму Шыман Галоўня напісаў, што дэпутата канфедэрацыі Вілька чакае штраф у памеры 20 000 злотых, такі ж, як і для Эдварда Сяркі, які пажадаў Дональду Туску кулю ў лоб. Але потым штраф паменшыўся да мінімальнага ў памеры 4000 злотых праз тое, што Вільк заявіў, што змагаецца з хваробай, алкагалізмам. Цытую словы з твіта самого дэпутата канфедэрацыі. Я сумленна стараўся выконваць абавязкі дэпутата, але прайграў барацьбу з алкагалізмам. Я спрабаваў перамагчы гэтую хваробу, але, як высветлілася, гэтыя спробы не далі выніку. Але я буду змагацца далей. Наступны крок – тэрапія і лячэнне. Варта адзначыць, што гэта не першае здарэнне з удзелам дэпутата Вілька і алкаголю. Пра гэта нагадвае партал ОНЕТ. 10 мая 2024 года палітыка знайшлі п'яным на дарозе ў Малой Камёнцы. Паліцыянты заяўляюць, што Вільк сядзеў пасярод дарогі і не мог самастойна падняцца. Калі яму аказалі дапамогу і давялі да службовага аўтамабіля, ён пачаў абражаць паліцыянтаў і спрабаваў з імі драцца. Таксама крыніцы журналістаў НЕТ з канфедэрацыі адзначаюць, што такія паводзіны іх дэпутата падчас выбарчай кампаніі недапушчальныя. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда сустрэўся ў суботу з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам на канферэнцыі для кансерватараў пад Вашынгтонам. Па плану сустрэча павінна была доўжыцца каля гадзіны, але ў рэшце рэшт прэзідэнты размаўлялі каля 10 хвілін. Да таго ж, гэта не была сустрэча сам-насам, то бок на вітанкі і фота сышло шмат часу з гэтага невялікага часу. Чаму планы змяніліся? Дональд Трамп папросту спазніўся на спатканне. Анджэй Дуда ўвесь гэты час чакаў свайго амерыканскага калегу. У польскіх медыях пачалося вялікае абмеркаванне. Ці гэта асабістая параза Дуды, ці гэта ўвогуле параза ўсёй Польшчы. І ці сапраўды гэта параза, бо прэзідэнты ўсё ж сустрэліся. Да таго ж, сам Белы дом выпусціў афіцыйнае паведамленне пра сустрэчу, а Анджэя Дуду і палякаў яшчэ раз адзначыў сам Дональд Трамп на самым пачатку свайго выступа на канферэнцыі. Прэм'ер Польшчы Дональд Туск у сваім твітары выступіў у абарону прэзідэнта Польшчы Анджэя Дуды, нягледзячы на партыйныя супярэчнасці. Ён заявіў, цытата, што няма з чаго смяяцца і давайце будзем сур'ёзнымі, бо сітуацыя сапраўды становіцца вельмі сур'ёзнай. Сам Анджэй Дуда распавёў, што на сустрэчы з Трампам абмяркоўваўся візіт прэзідэнта ЗША ў Польшчу. Пакуль без канкрэтнай даты, але Дональд Трамп запэўніў прэзідэнта Польшчы, што такой візіт дакладна адбудзецца. Канкрэтны час – гэта тэхнічнае пытанне. Таксама, па словах Дуды, Дональд Трамп запэўніў яго, што Польшча з'яўляецца адным з самых надзейных саюзнікаў ЗША. Таксама прэзідэнта абмяркоўвалі пытанне заканчэння вайны Расіі і Ўкраіны, а яшчэ пытанне размяшчэння амерыканскага кантынгенту ў Польшчы. Працытую тут Анджэя Дуду. Дональд Трамп распавёў мне пра свой план дзеянняў. Ён павінен весці перамовы. Гэта адзіны шлях да завяршэння вайны. На маю думку, гэта азначае умацаванне Ўкраіны і прысутнасці ЗША там.
Магчыма, не вайсковай прысутнасці, але ён казаў пра эканамічнае супрацоўніцтва, і гэта дакладна будзе абмяркоўвацца з Уладзімірам Зяленскім. Для мяне пасля размовы з Дональдам Трампам выснова відавочная. Няма ніякіх падстаў для хвалявання наконт памяншэння амерыканскай прысутнасці ў Польшчы. Наадварот, можна чакаць яе ўзмацнення. Мы пастаянна чуем, што Польша з'яўляецца надзейным саюзнікам у НАТО, а яе бяспека – фундаментальны прыярытэт. Амерыка укладвае ў гэтую бяспеку, і я за гэта спакойны. Да таго ж, на гэтай жа канферэнцыі з візітам быў кіраўнік МЗС Польшчы Радаслаў Сікорскі. Ён прывёз у ЗША падбіты ўкраінскімі войскамі дрон «Шахет», а таксама правёў шэраг сустрэч, сярод которых сустрэча з дзяржсакратарам ЗША Маркам Рубіа. Далей навіны аднім радком. Беларускі футбаліст Ілля Шкурын стаў гульцом варшаўскай легіі і ўжо дэбютаваў за новы клуб. Дагэтуль форвард гуляў у клубе «Сталь» з горадам Мелец. У Варшаве жанчына выклікала хуткую і паліцыю, бо заўважыла чалавека, які бездыханны ляжыць на лаўцы. Калі ратавальнікі падышлі бліжэй, аказалася, што чалавек не мае патрэбы ў дапамозе, бо гэта была скульптура «Бяздомны Ісус» працы Цімаці Шмальца. Скульптура нагадвае пра людзей, якія знаходзяцца ў крызісе бяздомнасці. Памятаеце падбітую расійскую тэхніку, якая была выстаўлена ў цэнтры Варшавы і іншых гарадах Польшчы? Аказалася, што яна была небяспечнай. Унутры знаходзіліся гранаты, якія маглі выбухнуць. Інфармацыйная агенцыя Reuters паведаміла, што ЗША быццам пагражае ўкраіне адключэннем старлінкаў. Віцэ-прэм'ер і міністр цыфравізацыі Польшчы Кшыштаф Гаўкоўскі адрэагаваў у твітары і нагадаў, што гэта Польшча набыла старлінкі для ўкраіны, бясплатна перадала іх украінцам і працягвае плаціць абаненцкую плату за карыстанне інтэрнэтам. Да сярэдзіны красавіка ў Варшаве будуць праходзіць вучэнні спецназа «Гром». Праз гэта на вуліцах можна сустрэць ваенных ці ваенную тэхніку. Жыхароў Варшавы просяць захоўваць спакой, вучэнні планавыя. І напрыканцы да прагнозу надвор'я ў Варшаве з 24 лютага па 2 сакавіка. У сталіцу Польшчы вяртаецца ўпэўненая плюсавая тэмпература. Ужо ў сераду будзе 9 градусаў цеплыні, у нядзелю аж на 10 градусаў. Мінімальная тэмпература будзе ноччу 24 лютага у панядзелак, мінус 2 градусы. Самая цёплая ноч будзе ў сераду, плюс 2 градусы. Самымі сонечнымі днямі будуць аўторак і нядзеля, па 4 гадзіны сонца. Агулам за тыдзень надвор'е парадуе нас 15 гадзінамі сонца. Сэрвіс «Інтэрія Пагода» апісвае 4-7 дзён польскім словам «понуро». Думаю, што пераклад тут не патрэбны. Дзякуй, што паглядзелі гэты выпуск навінаў і да сустрэчы ў сераду. У падкасце пра польскую палітыку, зроблена ў Польшчы. Абмяркуем сітуацыю ў Польшчы і рэгіёне на фоне актыўнай дзейнасці Дональда Трампа, а таксама падзею, з якой пачаўся ўвесь гэты вэрхал. І гэта падзея адбылася ў Польшчы. Да сустрэчы!